Так. Так, що тут у нас? Хто тут у нас? Зараз я тут включу. Кап собі бачить. Живая трансляция отключена? Что? Не, все. Ну-ка. Не, все. Ну-ка. Все, есть. Так, интерактивный чат. Все повідомлення. Все, тепер я буду бачить усіх. Кое-кому зараз дошлем. Кое-кому. Кому може бути гэта цікава. Кому цікава, кому не цікава, не ведаю. Нам. Ну все, добре, погнали. Быццам бы ўсё наладжана. Можа быць, YouTube забаніць, а можа не, хто ведае. Праверым. Не даспадобы, таму мне лепей пасці. Трасца. You went too far, Julius. He'll come back. What if he doesn't? Як перекласти you went too far, Julius? Як би ми сказали? Ну, мы бы сказали, переборщил бы. Привітання, ё-моё, які у нас тут люди завітали. А могли бы зараз с тобой с Тернополя, так, а могли бы зараз с тобой бы гасить жуков. Але я вот тут роблю кое-что. Ладно, я зароблю переборщил. Зараз гляну у нас тут переборщить и сустракаюсь у нас борщить. Нема. Значить будем. Прусаков. Тихо. Джулік, ти ніяк переборщив. Ой, Джулік, ти ніяк переборщив. He'll come back. Ой, Джулік, ти ніяк Джулік, ти переборщив. Джулік, ти переборщив. Джулік, ти переборщив. He'll come back. Ён вернется. Ды вернется ён. Што калі? Ды вернется ён. Вось, хто хоча паўдзельнічаць, Джулік, так, хто хоча паўдзельнічаць, гэта ўжо занадта. Ну так, можа і памяняць. Джулік, ты переборщив. Не, Джулік, гэта ўжо занадта. Не, Джулік, гэта занадта. Не, Джулік, гэта занадта. Ды вернецца ён. А што калі не? А што калі не? Ой, ты переборщил, гэта ўжо занадта, пан занадта. Ой, так. Ой, я ненавижу перекладать. Я люблю огучивать, але я не люблю перекладать. He's only been gone 30 seconds. Ты ставишь на кон жыццё нашага сына.
калі не? Ты ставіш на кон жыццё нашага сына. He's only been gone 30. Яго He's only няма, been gone усяго 30 пол... seconds. He's only Да been яго gone няма, 30 30 seconds. секунд. This- Сына, да яго няма, 30 секунд. Да яго няма, толькі... He's only Да been яго gone няма, 30 секунд... seconds. Секунд. He's only Да been яго gone няма, 30 секунд seconds. 30. This- Не, ты ставіш на кон жыццё нашага сына. Да яго няма, секунд 30. Я тут пазначу сабе гэты момант. Мне не вельмі падабаецца, потым падумаю. 30. This is an opportunity to teach Chris a lesson. Teach a lesson. Так, зараз праверым. Як бы гэта у нас нейросетка бы сказала. По-беларуску, я думаю. Даць навуку? Не, херня. Яго няма, секунд 30. А ці ёсць у нас правучыць, а? Правучыць, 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 правучыць. Ёсць. Правучыць. This is an opportunity to teach Chris a lesson. This Гэта is an выдатная opportunity магчымасць to teach правучыць Chris a крыса. lesson. А This is гэта an выдатная opportunity to магчымасць teach Chris a правучыць lesson. крыса. What? Я ж... What lesson? How to sleep on a bus bench? Даць урок. Даць урок гэтым сынам, што быў Валентина Кудович. А гэта выдатная магчымасць правучыць крыса. Блин, ну там далей ідзе нейкая лухта. Ой, боже мой, як я ненавіджу перакладаць. А гэта выдатная магчымасць правучыць крыса. What? Правучыць, жыць, накіколяцца, даць магчымасць. Ну тут усё, тут просто на язык кладецца даць урок, але ж урок гэта не у беларускай, это не тое, што не, дарагая, я атрымаць. Даць урокі вайны, урокі гісторыі, хаця так як бы кажуць, ёсць у слоўніках. Урок. Я зраблю урок, карацей. Фельдшпас байм Дольметчын. О, дзякуй. На службу 4. Мне падабаецца перакладаць. Вітанкі, Андрусь. Мне няма ніякага шпасу, мне не падабаецца. Ладно, я зраблю тут даць... Гэта выдатная магчымасць даць... Гэта выдатная магчымасць даць крыху. Гэта выдатная магчымасць даць крысу... Магчымасць. Гэта выдатная магчымасць даць крысу не пад... Гэта раз, два, тры. Даць навуку. Даць навуку. Я вось не ведаю, навуку. А так кажуць даць навуку? Бо я, калі шчыра, не чуў. Зараз загуглім. Даць навуку. Нешта знаходзіцца... Даць навуку даць, навучку даць. Вось, нешта на слоўніку ёсць, дарэчы. На адукары нешта ёсць. Ну-ка, зараз навуку. Сняць стружку, петлю даць, навуку. Ну, нешта сустракаецца. Даць... Гэта выдатная магчымасць даць крысу патрэбную навуку. Патрэбную навуку. Якую навуку? Спаць на лаўцы. Спаць на лаўцы. Якую навуку? Спаць на лаўцы. Спаць. Спаць на аўтобусным прыпынку. Будзе яму навука. Так кажуць. Так, даць навуку, правучыць. Ну, тут правучыць. Тут усё пасуе на самом. Навуку. Якую навуку? Спаць на аўтобусным прыпынку? Ці як падпальваць крэк? Блин, у меня тут ужо колькі? 11 гадзіна. Прыпынку. Ці як падпальваць крэк? He'll learn that life is hard and no one's gonna give him anything.
He'll Что learn that життя- life is hard, and no one's gonna give him anything. He'll Что learn that життя life is непростая hard, реч, and и no ничто one's не gonna give him достается задарма. No И у one's им gonna give ничто him не anything. достается задарма. Давайте посунем. Крек! Что життя непростая реч, и у им ничто не достается задарма. Except a gullible white woman. Expect a gullible white woman? Что за отсылочка? Gullible. Давайте проверим. Gullible. Угу, дякую. Достается задарма. Доверливый. Апроч доверливых белых женщин. Апроч доверливых белых женщин. Достается задарма. Апроч доверливых белых женщин. Апроч доверливых белых женщин. Дарма. Апроч доверливых белых женщин. And he'll learn to appreciate everything we get. Ее And he'll навучиться learn to appreciate- шанувати. and Ее he'll навучиться. learn to Ее навучиться ценить тое, что что даем ему мы. Ее навучиться Ее навучиться ценить. Ее навучиться ценить тое, что даем ему мы. Ее навучиться ценить. Ее навучиться ценить тое, что даем ему мы. Ее навучиться ценить тое, что даем ему мы. He earned those shoes for himself. Why can't Ён сам заробіў на кросовки. Ён сам заробіў на кросовки. Why can't he keep them? Why Хай can't he сабе keep them? пакіне. Himself? Хай Why сабе can't he keep пакіне. I can't back down. Then I Я can't не back отступлю. down. Then Я I не can't back отступлю. down. Then Chris wins. I mean, doesn't learn anything. Then Chris wins. Дэн Крис Винс. Абы толькі Крис бы не это самое, не перамог. Then Тады Chris пераможа wins. Крис. Then Тады Chris пераможа wins. Крис. То бок, I ён не навучыцца нічому. Крис, то бок, ён не навучыцца нічому. Нічому? Нічаму? Що за нічому? Що за нічому? Нічому, ось калі ўжо. Ён нічому, нічому ёсць такое. То бок, ён не навучыцца нічому. The only Нічаму. thing he'll Цікава, нічаму ёсць у нас. Нічаму. Ось якраз таки нічагусенька, нічагутка, нічагутенька. Ён нічамутеньку. О, нічамутеньку. Ён нічамутеньку. То бок нічамутеньку не навучыцца. То бок нічамутеньку ён не навучыцца. О! Дякую, старнік. Карыстайцеся старнікам. Пераможа Крис. То бок нічамутеньку ён не навучыцца. The only thing he'll learn from you is how to be a stubborn ass man. I'm late. The only Адзінае, thing he'll чаму learn вучыць- from you- the only Адзінае, thing чаму he'll learn вучыцца from ён у you цябе, is гэта how to як be a быць stubborn упартым ass man. баранам. The only Адзінае, thing чаму he'll learn вучыцца from ён у you цябе, is гэта how to як be a быць stubborn упартым ass баранам. I'm late. Адзінае, чаму вучыцца ён у цябе, гэта як быць упартым баранам. I'm late for work. Мне пора на працу. I'm late Мне for пора work. на працу. Мне Мне пора на працу. I'm worried, Julius. Джуліус, я I'm сур'ёзна. worried, Julius. I'm not. Chris. Не, тут не пасуе. Дык старнік не працуе. В сэнсе, што не працуе? Міхась, що значить старнік не працує? У мене старнік працює. I'm Джоліус, worried, я Julius. хвалююся. I'm not. Джоліус, я I'm worried, хвалююся. Julius. I'm not. Chris will be. Джоліус, я хвалююся. I'm Джоліус, worried, я Julius. хвалююся. I'm not. А я не. I'm А not. я не. Chris will. Я хвалююся. А я не. Chris will be home before dinner. Ён Chris will be вернецца. home- Крыс Chris will be вернецца home яшчэ. Дінар гэта у нас што, да обеда. Яшчэ да обеда. Chris Крыс will be home вернецца before яшчэ да dinner. обеда. Trust. Крыс Chris will be вернецца home яшчэ before да обеда. dinner. Trust. Вось побачыш. Да. Вось по... А, не побачыш, тут же это траст. Trust. Поверь мне. Поверь мне. Fine.
Повір мені. Fine. Добре. I trust you. Fine. I trust you. Блін. Тут треба пускати субтитри. Тут така штука. Старник баю, у мене 403, у мене старник працює. Там... У мене була гэта Nginx так само помилка. Боже, як я її виправив? Мне треба переписку почитати, мені здається, з хлопцем з одним. У мене тая самая була помилка. Не, ён онлайн, гэта 100%. Поспробуй, може, кэш почистить. Ну, у мене то самое було. Повір мені. Fine. I trust you. Fine. Добре. I trust. Fine. Добре, I я trust тобі you. вірю. Так, я сюди позначу, що треба потрібні саби. Тобі Trust віру. you. Зміняй IP. Are you really gonna leave over a pair of shoes? It's more than just Ти Are you серйозно really gonna leave- пойдеш прос... Are you Ти really серйозно gonna пойдеш leave over прос a pair of пару shoes? кроссовок? it's Ти Are you серйозно really gonna пойдеш leave прос over a пару pair of кроссовок? shoes? it's more Это than больше. just the Jordans. Dad doesn't care. Гэта не толькі. It's Гэта more не than толькі just про the Джорданы. Jordans. Тут не толькі аб Джорданах. It's more Рэч... than- Не, рэч... it's рэч more не than толькі ў just the Джорданах. Jordans. Рэч It's не more толькі than ў just the Джорданах. Jordans. Dad doesn't care about me. Dad Бацьку на doesn't мяне care about напляваць. me. Дарэчы, гэтая серыя капец якая сумная насамрэч. Ну, сур'ёзная. Яна ні разу не смешная. Калі што. Ну, тыпу, капец просто. І тут падымаецца глобальнае такое ачмураць якое пытанне, бо падчас маёй адпрацоўкі ў школе я бачыў, ну, я назіраў вельмі падобную сітуацыю, калі адна з мамашак, ну, яна там выйшла замуж, там другі, трэці раз, не ведаю, карацей, нарадзіла ад новага мужика дачку і забіла абсалютна, паклала такі вось велізарны болт на свайго хлопца, які па сутнасці, ну, на свайго сына ад першага шлюба, які па сутнасці то быў, ну, нармальным чуваком, просто простое, што ён як бы дома нікому не быў патрэбны, ён быў пастаянна з такім на ўзводзе, не ведаю, як гэта сказаць. Ну, карацей, злым на ўвесь свет. І гэта было сумна назіраць, насамрэч. Вось. На жаль. Бацьку на Dad мяне doesn't care about напляваць. me. He's probably happy I'm gone. So, Яму, He's пэўна, probably лягчыста. He's Пэўна, probably ён happy ра- I'm gone. Пэўна, He's ён probably рады, happy што I'm я gone. пайшоў. He's Пэўна, probably ён happy рады, I'm што я gone. пайшоў. so, Пэўна, ён рады, што я пайшоў. so, where you gonna go? So, Так, where- so, Дык where you куди gonna ти go? пойдеш? I've got Так So, куди where ти you gonna пойдеш? go? Ну і So, ну і where you куди gonna ти go? пойдеш? I've got Ну і So, куди where you ти gonna пойдеш? I've got tons of options. Варыянтаў процьма. I've got Варыянтаў tons of процьма. options. Варыянтаў Tons of процьма. options. Please, you're my only option. Sorry. Малю, ты моя адзіная надзея. Sorry, Ты моя адзіная надзея. sorry. I'm not allowed to have sleepovers. Sorry. Прабач. I'm not allowed- Надзея, прабач. I'm not allowed- I'm not Мне allowed to нельга have прыводзіць sleepovers. сяброў. I'm not Мне allowed to have нельга прыводзіць sleepovers. сяброў. Except Ну тут сліповарс, як бы, ну, я думаю, вы мне прабачыце. Бач, мне нельга прыводзіць сяброў. Except with people my dad really trusts, like. Except А with проч people my людей, dad яким really да- trusts, like Father O'Malley and Scoutmaster Rick. What? Скаут-мастер. Ай, вожаты скаут-мастер. Это ж со скаутами, правильно? Скаут-мастер. Мне нельга прыводзіць сяброў. Except with Асаблі- people my Апроч with людзей, people my якім dad мой бацька давярае. except with Апроч people my людзей, dad якім really мой trusts, бацька like давярае. Father O'Malley. Якім давярае мой бацька. Except with Апроч people my людзей, dad якім really давярае trusts, мой like бацька. Father O'Malley. Апроч Except with людзей, people my якім dad really давярае мой trusts, like бацька. Fa-
Айцец Омелі. А гэта айцец Омелі і важаты рык. А гэта айцец Омелі. А гэта, то бок, а гэта айцец Омелі і важаты рык. Давярае мой бацька. А здесь сяброў. Апроч людзей, якім давярае мой бацька. А гэта айцец Омелі і важаты рык. Ну, важаты ж ёсць у нас, так? А калі не, то будзе. А мне што рабіць? А мне што рабіць? Калі пайду дадому, то бацька... То пераможа бацька. Калі я вернуся... Калі я вернуся дадому, то бацька пераможа. Калі я вернуся дадому, то бацька пераможа. Крыс? Крыс, а дзе твае новыя красоўкі? Крыс, а дзе твае новыя красоўкі? Мой бацька іх забраў і выкінуў мяне з дому. Мой бацька забраў іх і выкінуў мяне з хаты. Мой бацька забраў іх і выкінуў мяне з хаты. Здаецца, гэта азначае, што я... Homeless, як это у нас будзе? Бяздомны, бясхатні, homeless, валацуга. Што я беспрытульны. Пру-пру-пру. З хаты. Бездомны, бездомны. Мне перакладчык падказвае, як бы беспрытульны. Беспрытульны. Здаецца, цяпер... Здаецца, цяпер я на вуліцы. Здаецца, цяпер я на вуліцы. Бляха, наколькі ж гэта ўсё па-расійску-то гучыць. Не па-расійску, па-расійску. Я ведала, што ты чорны, але не... Я ведала, што ты чорны, але не падазравала, што ты настолькі чорны. Я ведала, што ты чорны, але не падазравала, што ты настолькі чорны. Я ведала, што ты чорны, але і думаць не магла, што ты настолькі чорны. Я ведала, што ты чорны, але і думаць не магла, што ты настолькі чорны. Так, я ведаў, што ты... I knew you were there. Так, а я ведаў, што ты... А я ведаў, што ты яшчэ тая расістка. Расістка. А я знаў, што ты яшчэ тая расістка. Кі чорны. А я знаў, што ты яшчэ тая расістка. Грошай дасце? Грошай дасце? Грошай, і гэта не выхад, Крыс. Грошы, гэта не выхад, Крыс. Грошы, гэта не выхад, Крыс. Якраз выхад. Якраз выхад. Чаго ты сапраўды хочаш? Чаго ты сапраўды хочаш? Чаго ты сапраўды хочаш? Nose job, гэта ж... Што? Бесхатинец. Змяні IP. Што, кожны раз, каб зайсці на старнік, мяняць IP? Не, там нейкая іншая лухта. Nose job, гэта, наколькі я разумею, гэта выправіць, ну, аперацыя па выпраўленню носа. Так, аперацыя на носе. Можа, аперацыю на носе? Можа, аперацыю на носе? Стартер джакет. Як мяне заманалі гэтыя адсылкі да хер поймі чаго? Стартер джакет. Ой, бля. І куртку стартер. Всё, будзе куртку стартер.
Я хочу пару Джорданов. Я хочу пару Джорданов. Мне потребна кара. Мне патрэбная толькі пара Джорданов. Мне патрэбная толькі пара Джорданов і куртка стартер. Мне патрэбная толькі пара Джорданов і куртка стартер. Because you've never owned a coat. Бо у Because цябе you've ніколі never не owned было a coat. курткі. You need a starter jacket to learn how to wear. Стартер. Гульня слоў. Ну і стартер джакет. Бо у Because you've цябе... never- Бо because ты you've яшчэ never ніколі... owned- Because Ты you've never- ніколі не насці... Ты Because яшчэ you've never ніколі не owned a насіў coat. куртак. You- Таму... you І need таму a табе starter патрэбная jacket куртка to стартер, learn- каб... You need І a таму табе starter патрэбная jacket куртка... to learn- You need a Таму табе starter патруе... jacket- You need a Таму табе starter патрэбная jacket куртка to стартер, learn каб how to навучыцца wear насіць one. курткі? Oh. Не насіў куртак, таму You табе need a патрэбная starter куртка jacket стартер, to каб learn навучыцца how to насіць wear курткі? one. Oh, Chris. О, Крис. Come- О, Крис. Come shopping with Не me. каратычна. О, Крис. Ось так. Крис. Chris. О, Крис. Come shopping with me after school, okay? Come Мы shopping пойдем- with me. Come пойдем shopping по with me крамах. after- Come shopping Пойдем with по me крамах after разом school, пасля okay? школы. I'll buy- Come Пойдем shopping по with me крамах after разом school, пасля okay? школы. I'll buy- Come Пойдем shopping по with me крамах after разом school, пасля okay? школы. I'll buy- Пойдем Come по shopping крамах with me разом after пасля school, школы. okay? Я I'll buy куплю you табе whatever you ўсё. want. I'll buy Я you куплю whatever табе you ўсё, want. ўсё, што за... I'll buy Куплю you табе whatever ўсё, you што want. захочаш. Yes. Пасля школы. Okay? Куплю I'll buy табе you ўсё, whatever што you за... want. I'll buy you Куплю whatever табе you ўсё, want. што захочаш. Разом пасля школы. Разом пасля школы. okay? Куплю I'll табе buy you ўсё, whatever што you want. захочаш. Yes. Так. I mean- То бок... Так. I mean, I Так. mean, То бок... thank you. Ўсё, што захочаш. Так. То бок... Thank you. Thank you. Дзякуй. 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 Вось так. Больш пакутаў. Дзякуй. Нормально, мне падабаецца. Where's Chris? Where's Chris? Где Крис? In jail? Дзе Крис? In jail? У турме? Ён мёртвы? У турме? Ён мёртвы? Was У турме? in У jail? турме? Ён мёртвы? Was it? Was Гэта it праз drugs? наркотыкі. Was it Ён drugs? старчаўся. Mom, Ён старчаўся. Mom, he Я пакіну старчаўся, бо мы не маем аніякага сленгавага адпаведніка для старчацца. Я зараз вярнуся. Скалоўся. Старчаўся, скалоўся. Ну, Ён мёртвы! Ён старчаўся! Ён скалоўся! Was it Ён drugs? скалоўся! Mom, Ён мёртвы! Ён скалоўся! Mom, Ён што, скалоўся? Was it Скажы, ён drugs? скалоўся! Mom, he's Мёртвы! Скажы, ён скалоўся! Mom, he's fine. Мам, ён у парадку. Mom, Да ў he's парадку Oh, ён! thank Скалоўся! Да ў парадку ён! Так, і што тут у мяне?
He's fine. Мам, ён у Oh, thank парадку. God. Скалоўся? Мам, ён у парадку. Oh, thank God. Oh, Ну, thank дзякуй God. Богу. Where is? Ну, дзякуй Thank Богу. God. Where is he? Where is Дзе he? ён? He's a prin- Дзе Where ён? is he? he's a Дзе ён? Where is І he? дзе ён? he's a principal. Дзе Where ён? is he? He's Ого. a, І дзе Where ён? is he? he's a principal Morello. That crazy. He's a Ён з principal дырэктаркай Morello. Марела. He's a Ён з principal дыре... Morello. Ён з That дырэктар... crazy Ён ass з white дырэктаркай lady? Марела. Why? Ён з дырэктаркай Марела. Ён з дырэктаркай Марела. He's a Ён з principal дырэктаркай Morello. Марела. That crazy. Ён з дырэктаркай Марела. That crazy ass white lady. That Той- crazy ass. That той crazy ass шалёный white белый. lady? Той шалёнай... Той... Той шалёнай... That Той crazy ass шалёнай white белай lady? бабай? Why? Той шалёнай Crazy ass белай white бабай? lady? Why? Why? I Навошта? don't know. Навошта? I don't know. Я не ведаю. I don't know. Не ведаю. Навошта? Не ведаю. Не ведаю. I don't know. Не ведаю. Не ведаю. Don't tell your father. You want me to lie? Don't tell Не your кажи. father. Don't tell Батьку your не father. кажи. Батьку не кажи. You Ти you want хочеш, me каб to я lie? схлусів? Схлусів батьку. You Ти want me хочеш, to каб я lie? схлусів? I'm Ти хочеш, want каб me я to lie? схлусів? I'm gonna make him sweat. Я хочу, каб ён панерваў. Я хочу, каб ён панерваваўся, як гэта лепей. Я хочу, каб ён панерваваўся. Давайте, дапамагайце, як гэта лепей сказаць. Хай панервуецца крыху. I'm Хай gonna make him панервуецца sweat. крыху. Ну, пакуль, хай так будзе. Нервуецца Make him крыху. Chris, why do you need a gold chain? Крис? Um, А why do you навошта need a табе gold залаты... chain? А Why do you навошта need a табе gold зала... chain? А Why do you навошта need a табе gold залаты chain? ланцуг? I knew А навошта do you табе need a gold залаты chain? ланцуг? Залаты. Карацей, такой залаты, гэта брак, трэба перапісваць. А Why do you навошта need a табе gold залаты chain? ланцуг? I knew А навошта do you табе need a залаты gold chain? ланцуг? scamming her was wrong, but I Yeah, knew yeah, scamming her was wrong, but It just reminds me of my sister. I still can't believe she got run over by a bus. Бляха-муха. Ой-ой-ой. Так, секунду. Тебе залаты ланцуг. Скэмін. Ну, гэта развадняк, развадзіць. Так, нейрасеткі. Ну, ашукваць. Блін, чаму у нас няма беларускіх адпаведнікаў такога вось вулічнага сленгу? Усё руснявае, блядь. Усё вось развадняк. Вось як сказаць, ашукваць. Ашукваць гэта цалкам нармальнае літаратурнае слово. Вось як яго замяніць, калі я хачу прыдаць такое вось адценне размоўнае. Просто размоўнае. Ну вось няма, блін. Вось калі я не хачу выкарыстоўваць тое, што ёсць у расійскай мове, мне такі, мне застаецца толькі літаратурныя нормы, толькі тое, што вось пішуць у кнігах самы вось звычайны нейтральны варыянт. Ну вось і будзем тады, блін, размаўляць так, як толькі ў кнігах пішуць. Urban Dictionary. Маніць. Не, тут менавіта скэміць. Маніць гэта ж як бы, маніць гэта сінонім хлусіць. Правильно? Ці не, ці я памыляюся. Я ж тут не это сама, так сама не професіяналіста. Ой, маніць. Можа і маніць. Зараз праверу хуценька. Обманывать, хлусить и говорить неправду. Ну, вось. И брахать. Вось можа брахать поменять. Можа брахать. I knew
scamming her was wrong, but I knew Так, я ведал, что брахать ёй неправильно. Я ведал. Я ведал, что брахаць. Я разумеў, што брахаць ёй няправільна, але Just remind ланцуг. Я разумеў, што брахаць ёй няправільна, а залаты ланцуг. Я разумеў, што мне здаецца, брахаць гэта крышачку больш размоўнае, чым маніць. Хлус, падман. Ну, ёй няправільна, але it just reminds дзякуй, me of my дарэчы, за падказку. it just reminds me of my sister. Яна нагадвае мне пра сястру. Ён It just Ён reminds me of нагадвае my мне пра sister. сястру. Still can't Ён нагадвае мне пра сястру. Still can't believe she got run over. Still can't Дагэтуль не believe she магу got run- Дагэтуль не верыцца, што яе пераехаў аўтобус. Дагэтуль не верыцца, што яе пераехаў аўтобус. Дагэтуль не верыцца, што яе пераехаў аўтобус. Was this before or after your brother went to jail? Гэта было Was да this таго ці before or пасля, як after твой your- пасля, як твой брат трапіў за краты. Гэта Was было this да таго ці before or пасля, як after твой your брат brother трапіў за went to краты. jail? Гэта Was было this да таго ці before or пасля, як after твой your брат brother трапіў went за to краты. jail? Гэта Was было this да таго ці before or пасля, after як your твой brother брат went to трапіў. jail? Гэта Was было this да таго ці before or пасля, after як your твой брат brother went трапіў to за jail? краты. This Гэта было Was да this таго ці before- пасля. Яшчэ раз. Гэта Was было this да таго ці before or пасля, як after твой your брат brother went трапіў to за jail? краты. Was Гэта было this да таго ці before or пасля, after як your твой брат brother went трапіў to за jail? краты. The same day. У той самы дзень. the У same той day. самы дзень. He was driving. У the той same самы day. дзень. He was driving the bus. Ён быў. He was Ён driving кіраваў the bus. аўтобусам. Oh, He was Ён driving кіраваў the bus. аўтобусам. oh, Дарэчы, хто за слово водитель, падыміце это ручки. Ён was кіраваў driving the аўтобусам. oh, Chris. Oh, О, Chris. Крыс. To go О, Крыс. to go through that while your father's a crack addict and your mother's a crack dealer? Бляха-муха. Прайсці go праз through праз усе гэтыя у беларускай ёсць файнае слово няшчасце. Сінонім для няшчасця. Няшчасце. Пра ўсе гэтыя нягоды, няўдачы, бедствы. Нягода. По-моему, так? Няшчасце. Ліха, вось, я ліха шукаў. Я шукаў слова ліха. Прайсці праз такое ліха, To go перажыць through that такое while your ліха, father- пакуль. to Перажыць go through такое that while ліха, your father's пакуль. a cra- Калі father's a твой crack бацька, addict, father's a твой crack бацька addict, наркаман, and your а crack addict, and маці, your маці, калі твой бацька крэкавы, так? Тут кіроўца. А чаму не водитель? У слоўніках ёсць, блядь, ясно. Так што водитель можна выкарыстоўваць. І вообще. Вось. Крыс. Перажыць go through такое that while ліха, your fa- калі father's a твой crack бацька addict, and your сядзіць на крэку. father's a Калі твой crack бацька addict, and сядзіць your на mother's крэку, a crack а маці addict, сядзіць and на your крэку, mother's a а crack маці, dealer, а маці crack ім dealer, гандлюе, a а crack маці ім dealer, гандлюе на and your крэку, а mother's a маці ім crack гандлюе, dealer, а маці ім гандлюе, there's a а crack маці ім dealer, гандлюе. Я нешта не магу тут інтанацыю яе ўлавіць. there's a crack dealer, А маць, ну так, тут ідзе пытанне. Crack Сядзіць addict на and your крэку, mother's а a маці ім crack гандлюе. Нормально. At least I have a principal I can count on. At least I Прынамсі, у have a мяне ёсць principal дырэктарка, I на can якую count можна on. палажыцца. Палажыцца на дырэктарку. Ага. At least I Прынамсі, у have a мяне principal- я маю дырэктарку. at least I Прынамсі, have у a мяне principal ёсць дырэктарка, I на can якую можна палажыцца. I'll take Прынамсі, у least мяне I have a ёсць дырэктарка, на principal I якую can можна count on. палажыцца. the gold chain. Дайце take the залаты gold chain. ланцуг. I'll Запакуйте take the gold гала... Запакуйте... gold chain. Да что такое? I'll Запакуйте take the gold залаты chain. ланцуг. I, Запакуйте take the залаты gold ланцуг. I love having a white. А як ланцуг на сленгу?
М? Ланцуг на сленгу, як сказати? Як їх називають? Ланцуги. Цепура. Ну, цепура это то саме. Ланцуг. I love having a white savior. Back then, I didn't know it was a bad thing. The only white savior I ever heard of was Larry Bird. Знову отсылочки до Ларри Бёрда. Хто такий Ларри Бёрд? Ларри Бёрд. Ларри Бёрд. А, ну это все ясно. Это отсылочка до баскетболиста. Мгм. Дарыч, мне только что написали, что меня унесли у рэспубліканскі спіс экстрэмісцкіх матэрыялаў. Гэта цікава. Трэба будзе праверыць. Але, по-мойму, гэта не зусім так. Гэта не так. Хлусня, нагаворваюць. Вітаначкі з Менску, вітанкі. Положиться. А чому нема слова положиться? Есть слово ложить. Як класть, так и ложить. Ложить абсолютно литературное слово. Положить, положиться. Зараз нават перапроверу тлумачальне. Положиться. Так, даверыцца кому-небудзь, быць надзейных у адносінах кагосьці. Яшчэ дядька Колас выкарыстоўваў. Так, ёсць. На селяніна можна палажыцца, як на каменную сцяну. Каменную ж, правильно? Каменны. Каменны, не каменны. Каменны, так. Ну, тады віншуем. Не-не-не, гэта нейрасеткі крышачку шаляць. Мяне, прынамсі, пакуль што. Там няма. Вось. Дайте я супакою чалавека, то мне... Зараз. Да, боже мой, дайте мне поперакладаць. Нема мяне там. Але з цягам часу я ўпэўнены, што ўсе там будуць. Жыцца. Запакуйце залаты ланцуг. I love having a white savior. Back then, I didn't know it was a bad thing. I love having a white... Мне падабалася мець белага ратавальніка. Ну, ратавальніка. Мне падабалася мець белага ратавальніка. Хай будзе ратавальнік. Мне падабалася мець... Мне падабалася мець белага ратавальніка. Мне падабалася мець белага ратавальніка. У той час я яшчэ не думаў, што гэта дрэнна. У той час я яшчэ не ведаў, што гэта дрэнна. Залаты ланцуг. Мне падабалася мець белага ратавальніка. У той час я яшчэ не ведаў, што гэта дрэнна. Пра адзінага белага ратавальніка... белым ратавальнікам. Адзіным белым ратавальнікам, пра якога я чуў, быў Ларри Бёрд. Быў Ларри Бёрд. Ой, тут адсылачак да NBA тых гадоў просто процьма.
Не, штосьці хлусіць. Я сам правяраў гэты спіс пэўны час. Ну няма там маіх соцсетак, ну няма. Вось. За што? Я ж хорошы. Чуў, быў Ларри Бёрд. Okay, I'm gonna go now. Okay, Добра. I'm gonna go Мне now. пора. Okay, Добра. I'm gonna Мне go пора. Where? I'm Мне gonna go пора. now. Where? To a youth shelter? У притулок? Where? Куди? У To a youth притулок? shelter? Youth shelter. У притулок для... А як это сказать? Youth. Я сёння правяраў. Дзякуй, што правяраў. Не, пакуль... Ай, все мы там будем, боже мой. Нават... Да бабкі не хадзі. У мяне іншы клопат з'явіўся. Я згубіў і не магу ніяк знайсці святло. Вось тое, што ззаду свеціць. Гэта адно святло. У мяне ёсць яшчэ іншае святло, якое такім, як бы, як это сказаць, прамянём такім б'е, свеціць. І я не магу яго знайсці. Як заўсёды, ўсё згубіў у 3 соснах. Добра, мне I'm gonna пора. go now. Where? To a Добра, I'm мне gonna пора. go now. Where? To a youth shelter? Youth shelter. Ну давай, Дипл. Давай, дапамагаем. Youth shelter. Притулок для моладзі, ну, не ведаю, ну неяк так, нема ў нас іншага адпаведніка. Святло, сацыяльны канструкт. Ой, вітаю. Святло, сацыяльны канструкт у цемры утульней. Я абсалютна згодны. Асабліва ў цемры класна сядзець перад кампом. Бо ў мяне, я калі на офісе, у мяне выглядвае сонца, то абсалютна ні халера не бачна на маніторы. Як той казаў, темнота, друг маладзёжы, у темноце не видно рожи. I'm Мне gonna пора. go now. Where? To a Куди? Where? У To a притулок youth для shelter? моладзі? Where? Куди? To a У youth притулок для shelter? моладзі? Where? Куди? To a У youth притулок для shelter? молоді? Chris, Куди? where? У To a притулок youth для shelter? молоді? Chris, no. Крис. Chris, Крисик, no. ні. What Молоді? Крисик, ні. What you need is a hot meal with a side order of love. О. У цемры жанчыны прыгажэй. Ха! І мужчыны, не забывайся. What Табе you need патрэбны is a hot гарачы meal абед? with a- What Табе you need патрэбны is a hot гарачы meal абед? with a- Табе What you патрэбны need is a гарачы... Чым тут пауза? Так. What Табе you патрэбны need is a гарачы hot абед? meal with a- with a І крыху side order of любові. love. With a І side крыху order of домашняй love. любові. Like at, І крыху Side order домашняй of любові. like at Red Lobster. Like Як у at чер- like Як у at Red чырвоным Lobster. лобстары? You're Як у Like at чырвоным Red Lobster. лобстары? you're Як у Like at чырвоным Red лобстары? you're coming home with me. Ты You're ідзеш coming home дадому with са me. мной. Ты ідзеш дадому са мной. You're Ты coming ідзеш... home with me. Ха-ха. І потым гэта пачынаецца музыка з Партхаба. Ой, не, гэта іншая. Як там... Ту-ту-ту. Нагадайце. Вы ж усе ведаеце, пра што я. Так, You're coming сёння ты home with ведаеш. Можна гэта перакласці, ці гэта будзе вельмі з сексуальным падтэкстам быць? Ці будзе гэта з сексуальным падтэкстам? Сёння ты начуеш у мяне. You're Сёння coming ты home начуеш with у me. мяне. You're Сёння ты coming начуеш home у with мяне. me. Ну, як бы яна ж гэта і мела While на I was ўвазе. having a pity party, You're coming home with me. Як у Like чырвоным at Red лобстары, Lobster. сёння You're ты coming начуеш home у with мяне. me. Хай будзе пакуль. Так, начуеш у мяне, можа там далей будзе нейкая ссылочка. Начуеш у мяне.
While I was having a pity party, Бадемц. while I was having a pity party, Tanya was having a regular one. I wish she had been run over by a bus. What's all this? While I was having a pity party, Піті she was парі. having a regular. Піті парі. Вечарина. Вечера, вечарина. Може неяк абіграць вечера, вечарину. Так, абы не ў блакітнай вустрыцы, хай там у чырвоным лобстары. О, бар блакітная вустрыца. Тутуру ту-ту-ту. Тутуру ту-ту-ту. Ту-ту. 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 Тут. Гэта ж я правильно успамінаю, што гэта з паліцэйскай акадэміі. О, гэта мемчык увогуле пра блакітную вустрыцу. Лобстары? Сёння? While I was having a pity. While I was having a pity party, Ну тут ён, блін, як гэта... Да, ну да, я, ну там. Пакуль у мяне была... Пакуль у мяне быў вечар жалобы, ну не жалобы, жалоба гэта ўжо занадта. Пакуль у мяне быў вечар... Бляха, як гэта... wish she had been run over by a bus. What's all this? Wait, Chris isn't back yet? I don't know what place Chris is at currently. Time for dinner. Tanya, get down and set the table. Drew, pour drinks. We're all gonna have more chores to do now that Chris lives under a bridge somewhere. He'll be back before... Dinner! I hope you like soul food. I made chicken a la Dr. King, macaroni and butter, and creamed cauliflower. It looks so. White. Sorry. Блін, як абіграць? While I was having a. While I was having a pity party. Так, вечарына паліцэйскай акадэміі. Так. Чаму гэтага яшчэ няма па-беларуску, а? Чаму такая класіка класічная не існуе па-беларуску? Всякіх крысаў мы агучваем, якія ніхто не глядзіць, а вось паліцэйскую акадэмію. While I was having a pity party. Ой, пакуль мяне шкадавалі... Давайте, можа быць, реально пойдзем іншым шляхам. Пакуль мяне шкадавалі, у маёй сям'і радаваліся. Пакуль мяне шкадавалі, у маёй сям'і святкавалі. Пакуль мяне шкадавалі ў чужой сям'і, у маёй святкавалі. Давайте вось так. Пакуль мяне шкадавалі ў чужой сям'і, у маёй было свята. Давайте вось так праслухаем. Пакуль мяне шкадавалі ў чужой сям'і, у маёй было свята. Давайте разам запішам. Пакуль мяне шкадавалі ў чужой сям'і, у маёй было свята. У маёй было свята. I wish she had been run over by a bus. I wish she had been. I wish she had been run over by a bus. Такую і паскудзіну зрабілі ў гэтым серыяле. Максімальную просто сёстру. Нядаўна пераглядаў паліцэйскую акадэмію, то не вельмі зайшло. Мы таксама неяк глядзелі. Ну, гэта было не нядаўна. Гэта было некалькі гадоў таму. Нам спадабалася. Просто табе не 13 год ужо. Вось магчыма ў гэтым так, ёсць сэнс. Магчыма, так яно і ёсць. Я быў бы не супраць, каб яе пераехаў аўтобус. Я быў бы не супраць, каб яе. Я быў бы не супраць, каб яе пераехаў аўтобус. Я быў бы не супраць, каб яе пераехаў аўтобус. А гэта што? А гэта што? Чакайце. Чакайце. А гэта што? Чакайце. Крыса яшчэ няма?
Крыса яшчэ няма? I don't know what place Chris is at currently. Я I don't не know ведаю, what дзе place яго Chris is at дагэтуль currently. носіць. I don't Я know не what place ведаю. Chris- I don't know Паняцця what не place маю, Chris дзе is яго at дагэтуль currently. носіць. I don't know Паняцця what не place маю, Chris дзе is at яго дагэтуль currently. носіць. Time for dinner. Няма? I Паняцця don't не know маю, what дзе place яго Chris is дагэтуль at носіць. currently. Time for dinner. Дінер гэта ў нас сап... Так, дінер гэта... Стойце, дінер гэта... Так, я дагэтуль блытаю сапар і дінер. Сапар гэта ж вячэра, так? Да, блін. Дінер. Дінер гэта вячэра? Стоп, а сапар? Чё? Так, що за херня? Дінер. Галоўны найбольш сытны прыём ежы ў заходняй культуры, які звычайна бываецца ўвечары. Бляха, да вечара. Цяпер вось мне трэба... Гэта вячэра. Цяпер мне трэба знайсці, дзе я гэта пераклаў і агучыў як абед. Бо я блытаю тупа сапар і дінер, я не ведаю. Окей, хай сабе пакі... Вось тут, напэўна. Мне пара на працу. Джуліус, я хану цябе, гэта як чаму толькі ён не навучыцца. Адзінае, чаму вучыцца ён у цябе, гэта як быць упартым барана. Яшчэ да абеда. Вось, вернецца яшчэ да абеда. Крыс вернецца яшчэ да вячэры. Крыс вернецца яшчэ да вячэры. Павер мне. Крыс вернецца яшчэ да вячэры. Павер мне. Всё, вячэра. Добра. Сапар, дінер, паняцця не маю, я заблытаўся. Будзе вячэра ўсё. А тут вперше чую про сапар нейкі. Ёсць. Дінер раней за сапар. А тут Ктэры Крус агучвае бацю. По-мойму, так. Ён яго тут агучвае. Няма? Паняцця не маю, дзе я... Можна паслухаць. Time for dinner. Tanya, get down and set the table. Drew, pour. We're all going to do now that Chris. All this? Bus. What's all this? Так, гэта ягоны голас. Гэта голас Ктэры Круза. Так. Але, по-мойму, Крыса агучвае... Ну, гэты... Крыс-рок, по-мойму. Яго агучвае. Ну, то бок, не той хлопец, які граў малога. Паняцця не маю, дзе яго дагэтуль носіць. Там, дарэчы, у гэтага чувака даволі сумны лёс. Я пра яго глядзеў нават цэлы выпуск на ютубе, які граў Крыса. Ён хацеў стаць акторам пасля, ён пайшоў нават навучацца, але ў яго ўзніклі праблемы са здароўем, такія даволі сур'ёзныя, якія, ну, тупа не дазволілі яму стварыць прафесіянальную кар'еру. Вось, на жаль. Не памятаю, чым там уся гэта гісторыя скончылася, але вось па сутнасці вось гэта вось роля Крыса ў яго у падлеткавым узросце самая, ну, такая фундаментальная для яго, самая асноўная. Вось. У яго толькі ў адной серыі Хауса бачыў на Крыса. Не, дзесь ён, па-моему, яшчэ здымаўся. Але я магу блытаць, у мяне памяць не той, каб. Ён прадзюсар шоу, і тычыначка Арнольд таксама тут. Тычыначка Арнольд, выраслык. Паняцця не маю, дзе яго дагэтуль носіць. Time for dinner. Хадземце вячэраць. Я ўжо зраблю вячэру. Я ўжо дінер, сапар. Ну, у мяне, по-моему, дінер гэта абед. Сапар гэта вячэра. А цяпер я правяраю і перакладчыкі. Мне кажуць, і тое, гэта вячэра. Што за херня? Туль носіць. Хадземце вячэраць. Tanya, get down and set the table. Хадземце вячэраць. Time for Хадземце dinner. вячэраць. Tanya, get down and set the table. Накрывай на стол. Tonya, Тоня, накрывай на стол. Drew, Вячэраць. Тоня, накрывай на стол. Drew, Дру, наливай напои. Дру, наливай напои. Стол. Дру, наливай напои. We're all gonna have more chores to do now that Chris lives under a bridge somewhere. Мы ўсе цяпер мусім рабіць рабіць па доме. Ну гэта ж не гучыць.
У нас ва ўсіх цяпер больш працы, пакуль. У нас ва ўсіх цяпер больш працы. Пакуль Крыс жыве дзесьці пад мостам. Па-моему, пад мостам, так? Не пад мостом будзе, а пад мостам. Блін, што я назад? Мост. Под мостом, не под мостом, а под мостом, так. Хатніх спраў. Ну так, хатніх спраў. У нас цяпер ва ўсіх больш. Усіх цяпер больш працы. У нас цяпер ва ўсіх. Мы цяпер усе маем больш хатніх спраў. Мы цяпер усе маем больш хатніх спраў. Мы цяпер усе маем больш хатніх спраў, пакуль Крыс жыве дзесьці пад мостам. Мы цяпер усе маем больш хатніх спраў, пакуль Крыс жыве дзесьці пад мостам. Мы цяпер усе маем больш хатніх спраў, пакуль Крыс жыве дзесьці пад мостам. Ён вернецца яшчэ да... Ён вернецца яшчэ да... Вячэра. Мостам. Ён вернецца яшчэ да... Вячэра. Яшчэ да... Вячэра. Так, мне трэба закругляцца, бо я тут крычу, а у нас ужо амаль 12. Вернецца яшчэ да... Вячэра! Ладно, давайте мы на гэтым скончым. Всім дзякуй, хто далучыўся. Ого, 9 гледачоў. Ну, карацей, гэта, калі што, пераклад і агучка 12 серыі усе дагэтуль ненавідзяць Крыса, калі што, 11, 12, карацей, серыі пасля 10 існуюць толькі ў арыгінале. Я не знайшоў ні на украінскай, ні на расійскай, ні на іншай мове, акрамя арыгіналу, а на партугальскай знайшоў. Знайшоў на партугальскай мове. Такое адчуванне, што пра гэты серыял проста забыліся, бо 10 серый выходзілі ў 24-м, а астатнія 10 серый, то бок іх усяго 20, яны выходзілі ў 25-м. І на іх такое адчуванне, што ўсе проста забыліся на гэтыя серыі. На астатнія 10. І імі ніхто не займаўся. Іх нават на тарэнтах вельмі складана знайсці. То бок я знайшоў 11-ю, 12-ю і то з дапамогай. 11-ю, 12-ю, 13-ю і 18-ю. Ёсць яшчэ онлайн, можна паглядзець серыі. Ну, я не ведаю там, як іх запісваць, неяк з экрана трэба, я без паняцця. Вось, але на тарэнтах як бы няма астатніх серый. Я хачу зрабіць тое, што ёсць, ну, астатняе будзем глядзець. Так што, свайго роду, гэта унікальны пераклад і агучка, бо яго не існуе на іншых мовах, акрамя арыгіналу. Ну, і партугальская, окей. Партугальская і англійская. Так што вось. Будзем закругляцца. Дзякуй усім. Адпачывайце, заўтра нядзеля. Можа быць, дарэчы, за заўтра. Я не ведаю, ці атрымаецца, але можа быць і атрымаецца ў мяне дарабіць да канца. Тут яшчэ колькі ў нас? 344. Ой, яшчэ да халеры. Тут 612 радкоў. Гэта вельмі багата. То бок я па сутнасці зрабіў толькі палову, да? 11 хвілін, 21 хвіліна. Ну, у той серыі, у 11 серыі, якая даступна для патронаў, то бок для падпісчыкаў, да? Яна ўжо ляжыць на закрытым тэлеграм-канале. Там было, па-моему, 500. То бок тут розніца 10 каля 100 радкоў, гэта даволі багата. Вось. Ну, добра. Дзякуй, што былі са мной.